Ці гавораць на Беласточыне па-беларуску. Згодна з апошнім перапісам насельніцтва ў Польшы, беларуская мова па колькасці носьбітаў займае тут 12е месца ў рэйтынгу моваў, ужываных дома. Агулам беларускай мовай у сям'і карыстаюцца 17 325 чалавек, і 75 з іх, крыху больш за 13 000, жыве на Беласточыне. Што зусім не дзіўна, дзе яшчэ шукаць карэнных беларусаў. Самыя беларускамоўныя паветы Беласточыны, Гайнаўскі і Бельскі. Тут па-беларуску дома размаўляюць 5,3-7 тысяч чалавек адпаведна. Шмат беларускамоўных жыве ў Беластоку, амаль 2500. У працэнтных жа суадносінах найбольш беларускамоўнага насельніцтва ў гміне Чыжы 47%, Орля 42% і Дубічы царкоўныя 37%. У гэтых гмінах, а таксама ў Нараўцы і Гайнаўцы, беларуская мова з'яўляецца другой афіцыйнай мовай мясцовай адміністрацыі. Польскае заканадаўства дазваляе ўводзіць у афіцыйны ўжытак мовы нацыянальнай меншасці там, дзе яе болей за 20% ад агульнай колькасці насельніцтва. Амаль у 20 школах, у тым ліку ў Беластоку, Бельску-Падляшскім і Гайнаўцы, беларускую мову вывучае каля 3000 дзяцей. А калі вы эмігранты і зусім засумавалі па Беларусі, едьце напрост у Орлю. Гэта адзіная мясцовасць у Польшы, дзе беларускую мову можна ўбачыць на дарожных знаках.